Табе як рабілі прапанову? Я столькі разоў Я рабілі ўжо прапанову. сколькі разоў, ну. Я столькі не выходзіла замуж, сколькі? сколькі мне рабілі прапанову. Ну, больш за 10 раз мне рабілі прапанову. Блин, Даша, не вопрос. Не, ну, 3 разы быў нават А якой шлюб. самы крынжовы быў? Ой, слухай, гэта было на першым курсе. Это была жудасная гісторыя, таму што я сустракалася з мужчынай, калі была школьніцай. Гэта была вялікая розніца ва ўзросце. Зараз я как бы сказала, што ось, а нікому не было ніякога дела да гэта, ніякай справы. Не ў школе. Мне было 17, 16, 17, а мужчыне было больш за 30 гадоў. Окей. Ну, тады гэта было, ну, нейкі мужчына прыйшоў да Марыны на выпускны вечар. І, карацей, ну, я з'ехала ў Менск, я паступіла, я разарвала ўсе стасункі, і гэты чалавек прыехаў у Менск і пры ўсім патоке вайшоў у аўдыторыю велізарную гэту і стаў на калена і пачаў прасіць рукі і сэрца. Вось. Блин, гэта ж крынжово. Просто мне вельмі не хацелася вось прылюдна, бо гэта сапраўды, гэта ж вельмі асабістая гісторыя.